Упершыню крывічы згадваюцца ў 1493 годзе у актах метрыкі Вялікага княства Літоўскага, а паводле рэвізіі полацкага ваяводства на 1552 год крывічы знаходзіліся ў валоданні корсакаў. Згодна з адміністрацыйна-тэрытарыяльнай рэформай 1565-1566 гадоў крывічы ўвайшлі ў склад ашмянскага павета Віленскага ваяводства. Каля 1640 года у крывічах збудавалі уніяцкую царкву Святой Тройцы на грошы Станіслава Кішкі, а ў 1651 годзе яго сын Януш Кішка перадаў царкве Евангелі 1644 года. У 1659 годзе у вайну маскоўскай дзяржавы з Рэччу Паспалітай царкву разрабавалі маскавіты. У 1839 годзе Полацкі сабор забараніў дзейнасць уніяцкай царквы. Таму царква Святой Троіцы, што размяшчалася ў цэнтры месца, таксама была закрыта. І толькі ў 1887 годзе, амаль праз 40 гадоў, храм быў адбудаваны з цэглы і бутавага камення на ўрадавыя сродкі, але стаў праваслаўным. У аснове будынка кубападобны аб'ём малітоўнай залі, да якога з усходу далучаецца паўкруглая апсіда. Праз трапезную трох'ярусная шатровая званіца прытвор. Асноўны аб'ём накрыты пакатым чатырохсхільным дахам з васьмігранным барабанам і цыбулепадобным купалам. Шацёр званіцы завершаны макаўкай. У 1770 годзе уладальнік крывічаў Андрэй Укольскі, цівуны падкаморны Троцкі, дазволіў пасяліцца тут трынітарыям і выдаў фундуш кляштару на землі ў наваколлі. Кляштары ордэна трынітарыяў, заснаванага ў 12 стагоддзі, пачалі з'яўляцца ў Рэчы Паспалітай з канца 17 стагоддзя. Трынітарыі – каталіцкі жабрацкі манаскі ордэн, заснаваны ў 1198 годзе французскім багасловам Жанам дэ Мата і пустэльнікам Феліксам дэ Валуа для выкупу хрысціян з мусульманскага палону. 23 снежня 1776 года у адпаведнасці з прывілеем караля і вялікага князя Станіслава Аўгуста крывічы атрымалі статус мястэчка. У 1777 годзе тут збудавалі мураваны касцёл у імя святога Андрэя, і ён стаў чацвёртым храмам трынітарыяў на тэрыторыі сучаснай Беларусі, пасля кляштараў у Брэсце, Воршы, Маладзечні і Віцебску. Пасля паўстання 1830-1831 гадоў усе кляштары трынітарыяў на тэрыторыі сучаснай Беларусі былі закрыты. У другой палове 19 стагоддзя увесь архітэктурны комплекс быў абнесены агароджай з трохаркавай брамай. У такім выглядзе комплекс захаваўся да нашых дзён. Касцёл святога Андрэя – помнік архітэктуры барока, аднанефны аднавежавы базілікальны храм з прамавугольнай апсідай, накрыты высокім двухсхільным дахам. Архітэктурны дэкор стрыманы і лаканічны. Высока размешчаныя ў тоўшчы сцен аконныя праёмы набліжаюць храм да абарончых збудаванняў. Сцены крапаваныя падвойнымі пілястрамі з капітэлямі. Падлога мазаічная з геаметрычным арнаментам. Алтар багата ўпрыгожаны ляпнінай, скульптурамі святых. У Першую сусветную вайну у крывічах размяшчаліся армейскія склады для групы расійскіх войскаў пад камандай генерала Балуева, якая ўдзельнічала ў нарачанскай аперацыі 1916 года. У лютым 1918 года крывічы занялі войскі германскай імперыі. 25 сакавіка 1918 года, згодна з трэцяй устаўной граматай, крывічы абвяшчаліся часткай Беларускай Народнай Рэспублікі. А згодна з Рыжскай мірнай дамовай 1921 года крывічы аказаліся ў складзе міжваеннай Польскай Рэспублікі, дзе сталі цэнтрам гміны Вялейскага павета Віленскага ваяводства. У Другую сусветную вайну 28 красавіка 1942 года нацысты спалілі 470 жыхароў мястэчка, яшчэ 130 расстралялі 13 верасня 1942 года. Агулам за гады акупацыі ў крывічах і раёне загінулі 2189 чалавек. Пасля вайны савецкія ўлады ўзяліся за хрысціян і забаранілі дзейнасць храмаў. Таму толькі ў 1990 годзе былі вернутыя хрысціянскія святыні, ужо потым адноўленыя на грошы вернікаў.